сына ў Беларусі, брата Анатоля, з блізкімі сваякамі. Падчас гэтай святой імшы асаблівым чынам молімся за Арцёма і Вадзіма з нагоды дня нараджэння, просячы шчодрых Божых ласкаў для кожнага з іх. А таксама дзякуем за 20 гадоў сужэнства Алены і Павла. Перапросім Бога за нашы слабасці і грахі, каб наш удзел у гэтай таямніцы Хрыста быў шчыры і плённы. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, абаронца ўсіх, хто на Цябе спадзяецца. Без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Тваёй міласэрнасці, навучы нас мудра карыстацца зямнымі дабротамі, каб яны вялі нас да дабра вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ераміі. З вачэй маіх удзень і ўначы льюцца слёзы і не сціхаюць, бо вялікім ударам будзе зломлена дзела, дачка майго народа, будзе вельмі аслаблена паражэннем. Калі выйду на поле, вось забітыя мячом, калі ўвайду ў горад, вось замораныя голадам. Нават прарок і святар блукаюць па зямлі, не разумеючы нічога. Ці ты назаўсёды адкінуў Юду, ці стаў агідным для тваёй душы Сіён? Чаму ты ўдарыў нас так, што нельга ўратавацца? Мы спадзяваліся на мір, але нічога добрага не выйшла. На час аздараўлення, але замест гэтага жах. Мы ведаем, Пане, наша беззаконне і несправядлівасць нашых айцоў, бо зграшылі супраць Цябе. Дзеля імя свайго не адкідай нас, не зневажай пасад сваёй славы. Памятай, не скасоўвай свой запавет з намі. Хіба ёсць сярод язычніцкіх ідалаў такія, што спасылаюць дождж? Хіба неба дае лівень? Ці ж не ты гэта чыніш, Пане Бог наш? Мы на Цябе спадзяемся, бо Ты стварыў усё. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Дзеля славы імя Свайго, вызвалі нас, Пане. Дзеля славы імя Свайго, вызвалі нас, Пане. Не памятай правінаў нашых. час, калі Езус, адпусціўшы народ, пайшоў у дом, падышлі да Яго вучні Яго і сказалі: «Растлумач нам прыпавесць пра каласоўнік на полі». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сеялец добрага насення – гэта Сын Чалавечы. Поле – гэта свет, добрае насенне – гэта сыны валадарства, а каласоўнік – сыны злога. Вораг, які пасеяў іх, гэта злы дух. Жніво – сканчэнне свету, а жняцы – гэта анёлы. Таму, калі збіраюць каласоўнік, агнём паляць. Так будзе пры сканчэнні гэтага свету. Пашле Сын Чалавечы анёлаў сваіх, і збяруць яны з валадарства Яго ўсё, што спакушае, і ўсіх, хто робіць беззаконне, і ўкінуць іх у печ вогненную. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Тады праведнікі засяюць, як сонца ў валадарстве Айца іх. Хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. У нашым жыцці здараюцца такія сітуацыі, іх вельмі цяжка знайсці надзею. Яны датычаць розных аспектаў нашага жыцця, нашага персанальнага жыцця, у грамадстве, у супольнасці, у адносінах. Ёсць такія сітуацыі, вызначаныя, можа, часамі слабасцю, грахом, можа, недахопам паразумення, якія нясуць боль, расчараванне. Калі чалавек у стане, як гэты прарок, і ён бачыць трагедыю. Пане Божа, заплаці. Бог не пагарджае нашымі просьбамі, а іх выслухоўвае і прыходзіць да нас з дапамогай, таму з даверам унясём да Яго нашыя малітвы. Молімся за тых, хто ў Касцёле атрымаў місію абвяшчэння Божага Слова, каб яны выконвалі свае заданні шчыра і ахвярна. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны клапаціліся пра маральнасць і дабрабыт нашага народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, якая шукае сапраўдных духоўных каштоўнасцяў, каб знайшла іх у Святым Пісанні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Арцёма і Вадзіма ў дзень нараджэння, аб патрэбных ласках і Божым благаслаўленні для іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, якія патрабуюць нашай дапамогі, каб Пан быў да іх міласцівы і ўзнагародзіў за дабро, якое яны ўчынілі на працягу свайго жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы перамагалі зло дабром і спрыялі ўсталяванню сапраўднага Божага спакою ў нашым грамадстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дзякую за 20 гадоў сужэнства, Павла і Алена, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Пане, выслухай нашы просьбы і прыйдзі да нас з дапамогай праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Старонка 15. Божа, свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі дары, якія мы складаем з таго, што дзякуючы Тваёй шчодрасці атрымалі. Няхай праз моц Тваёй ласкі гэтая ахвяра асвяціць наша зямное жыццё і прывядзе нас да радасці вечнай праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім імя Пану. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго, Езуса Хрыста. Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў, Яго, уцелаўлёнага Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам як Збаўцу і Адкупіцеля. І Ён, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы, распросцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць мёртвых паўстанне. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна ў вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна ў вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця хвалы. Успамінаючы смерць і мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Сына і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы зышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амэн. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой наш. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і, будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Ягня Божае, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты прыйшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Amen. Дзякую. Молимся. Пане наш Боже, мы приняли Найсвятейший Сакрамент вечного вспомин муки Твоего Сына. Учыні, каб гэты дар Яго невыказнай любові паспрыяў нашаму збаўленню праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаслаўляе вас усемагутны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. І ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану.